Шаноўныя сябры, шаноўнае спадарства, пяць падзеяў ад Вячаслава Сіўчыка, і я, Вячаслаў Сіўчык. Шаноўныя сябры, на вялікі жаль, немагчыма было запісаць пра тыдзень 23-29 снежня 2024 года пяць падзеяў у час, таму вельмі кароткі пераказ. Першая падзея. 24 снежня, дзень памяці великого Винцента Годлевского, ксяндза, выбітнейшага беларускага грамадскага дзеяча і палітыка, кіраўніка беларускага антинацистского супраціва. Беларусы, ніколі не забывайце, што в 1942 годзе, 24 снежня, наперадні Рождества Христового, ксёндз Винцент Годлевский был забіты кіраўніцтвам СД Менска, и он загінуў за Бога и за Беларусь. Его память боятся до этого часу. І на вялікі жаль, не гледзячы на тое, што вельмі вялікімі высілкамі удалось поставить нам крыж на тым месцы, где нелюдзі забілі ксяндза Винцента Годлевского за нямецкія і аўстрыйскія грошы, якія былі дадзеныя Лукашенку на стварэнне мемарыяла Трасцянец, бо ксяндза Годлевского нацысты забілі в тым месцы, дзе пачыналі расстрелы яшчэ камуністы. Камуністы пачалі, нацысты акупавалі Беларусь і працягнулі іхнюю справу па знішчэнню беларускага народа. А уже в наш час Австрия и Немеччина дает грошы Лукашенку, и ГБьё выдирает крыж памяти Винцента Годлевского, каб беларусы нічога не памяталі. Памятайце, беларусы. Чым веліч Винцента Годлевского? В тым, што ён сфармаваў ідэі незалежніцтва. А ідэі незалежніцтва — это шлях уратавання Беларусі. Светлая памяць герою Беларусі. Памятаем пра ксяндза Вінцэнта Гадлеўскага, якой всё сваё жыццё аддал Беларусі і Богу. Другая падзея. 23 снежня, дзень памяці Эміліі Плятэр. В 1831 годзе загінула, памерла гераіня Эмілія Плятэр. Яе ўшаноўваюць і беларускі народ, і польскі народ, і літоўскі народ. І яна дае унікальную магчымасць тым людзям, якія так увлекліся гендерам. Ну, может, не выпадкова, што менавіта 23 снежня новоабраны прэзідэнт Злучаных Штатаў Дональд Трамп сказал, что при им в США будет только два гендера: мужчынскі і жаночы. Я не знаю, как у него это атрымаецца, бо страшныя сатанісцкія сілы будуць спрабаваць і знішчыць і его, і такую палітику. Але светлая памяць Эміліі Плятэр, якая сапраўдны герой, дазваляе, каб был дзень беларускай гераіні. Яна вартая такого дня. Таму прыгадваем наших герояў, светлая памяць героям. Слава героям. Третья падзея сумная, бо штодзень в Беларусі з 9 жніўня 2020 года тэрор і рэпрэсіі супраць Беларусі. Мы даведаліся 25 снежня аб тым, што 6 гадоў турмы далі кіраўніку партіі «Зялёныя» Дмитрию Кучаку. Хотел бы нагадаць, што апошнім выбарчым фарсам беларуская апазіцыя была заменена по московской схеме. Таму, на вялікі жаль, пра лідараў партіі, которые зараз зневолены, мала інфармацыі. Это людзі, якія аддалі вельмі шмат в барацьбе з злачыннай лукашэнкаўскай банды. Дмитрий Кучук был арганізатарам не аднаго, шмат якіх чарнобыльскіх шляхаў, іншых экалагічных мерапрыемстваў. Але пасля 2020 года мара Лубянкі і Лукашэнкі здзейснілася, апазіцыйныя партіі былі забаронены, і, бачыце, незаконна Дмитрий Кучук кінуты в вязніцу, як яшчэ десяткі тысяч беларускіх патрыотаў. Мы з імі. Свабоду палітвязням, свабоду Дмитрию Кучуку. Чацвертая падзея. Гэта 25 снежня в Казахстане разбіўся пасажырскі азербайджанскі самалёт, які был падбіты расійскай ракетай под Грозным. Был страшэнны скандал. Гэта папсуе адносіны паміж Азербайджанам і Расіяй, магчыма, нават Турцыі і Расіяй, таму што, як заўсёды, Лубянка хлусіла. Забілі людзей толькі таму, што ідзе жахлівая расійска-украінская вайна, в якой вінаваты Пуцін, в якой вінавата Расія. І, як заўсёды, Расія просто хлусіла. Гераізм лётчыкаў дазволіў, што частка пасажыраў уратавалася. Сама гісторыя такая же жахлівая, як сама гэбня, як сама Расія. Я спадзяюсь, што за злачынства расійскія прыйдзе нарэшце калісьці пакаранне. І пятая падзея таго тыдня, гэта вельмі светлая падзея, гэта Рождество Христова. Гэта была нагода павіншаваць беларускіх католікаў, грэка-католікаў, пратэстантаў, тых праваслаўных, які карыстаюцца уже сучасным календаром, з адным з самых вялікіх святаў для беларускага народа, з Рождеством Христовым. І прыгадаць, што Рождество Христовае — это таксама просто Божий цуд. Спадзяемся, што такі же Божий цуд будзе і для Беларусі, бо трэба, каб Беларусь уратавалася. З калядамі, з Рождеством Христовым, беларусы. Шаноўныя сябры, калі ласка, падтрымлівайце YouTube канал Вячаслава Сіўчыка. Вельмі прашу пашыраць інфармацыю, што такі YouTube канал ёсць. Задавайце пытанні, каментуйце, калі ласка. І калі можна, аказвайце фінансавую дапамогу, што можна зрабіць па першай спасылцы. Будзьма разам. Жыве Беларусь!